У 1597 годзе Віцебск атрымаў магдыбургскае права і на кароткі час стаў горадам з шырокім самакіраваннем, незалежнай гарадской уладай. Аднак усяго праз некалькі дзесяцігоддзяў гэтыя правы былі страчаны за забойства Ізафата Кунцэвіча. Мяне зовут Настя, гэта палатно расказваю вам, як за бунта гараджан і забойства святара ў Віцебску забралі правы. У 1597 годзе кароль польскі вялікі князь ВКЛ Жагімонт Ваза падпісаў прывілей на атрыманне Віцебскам магдыбургскага права. Магдыбургскае права на той час было ў дзясятках беларускіх гарадоў: Брэсце, Гродні, Полацку і Наваградку, а таксама іншых. Так, яшчэ адзін беларускі горад мог рэгуляваць розныя аспекты жыцця ўласнай сістэмы юрыдычных норм. У Віцебска цяпер быў свой герб, пячатка і гарадскія чыноўнікі з вайсковай харугвы, якія не залежалі ад віцебскага ваяводы. Яўрэям у горадзе жыць забаранялася. У горадзе пабудавалі ратушу і крыху перабудавалі сам горад пад новыя патрэбы. З часам Віцебск эканамічна ўмацоўваўся, але толькі на 26 гадоў. У той жа час, напрыканцы 16 стагоддзя, у Вялікім княстве Літоўскім адбываецца вялікая царкоўная рэформа, якая паўплывае на жыццё Віцебска таксама. У 1596 годзе ў Брэсце была падпісаная царкоўная унія. Паводле уніі частка праваслаўнай царквы ў ВКЛ прызнала ўладу папы рымскага, але захавала ўсходні абрад, мову і традыцыі. У рэальнасці ўсё адбылося не так гладка, як было напісана на паперы. Супраціў пачаўся амаль адразу. Праз 10 гадоў пасля падпісання Брэсцкай уніі нават здзейснілі замах на аднаго з галоўных ідэолагаў аб'яднання — Іпатія Пацея. А хто ж такі Ізафат Кунцэвіч? Ізафат Кунцэвіч нарадзіўся ва Ўладзіміры. Цяпер гэта сучасная тэрыторыя ўкраіны, каля 1580 года. Ён атрымаў адукацыю ў Вільні, а пасля Брэсцкай уніі стаў яе прыхільнікам. У 1608 годзе Кунцэвіч стаў святаром, а ў 1618 годзе, праз 10 гадоў, ён ужо працуе на беларускіх землях для ўмацавання уніі. Гэта была Полачына, Віцебшчына і Магілёўшчына. Калі ўжо Кунцэвіч займеў сваю дэцэзію, то ён імкнуўся далучыць яе да уніі. Архібіскуп сутыкаўся з жорсткай і нават фанатычнай апазіцыяй, але не збіраўся адступаць. Напрыклад, ён зачыніў усе праваслаўныя цэрквы на Полачыне, а затым пачаў дзейнічаць падобным чынам і ў Віцебску. Віцебск падаваўся асабліва небяспечным месцам. Менавіта ў гэтым горадзе у праціўнікаў уніі была сіла і ўплыў. Для жыхароў Віцебска Кунцэвіч быў сімвалам таго, што ўлада цісне на праваслаўных, і дзеянні гэтыя асабліва жорсткія. 12 лістапада 1623 года ў Віцебску забілі уніяцкага архібіскупа Ізафата Кунцэвіча. Забойства было жорсткім і публічным. Натоўп узброеных людзей напаў на дом святара. Спачатку спрабавалі падпаліць сам дом, але пасля змаглі схапіць самого Кунцэвіча. Натоўп збіваў і ў выніку забіў Кунцэвіча. Пасля з цела святара пачалі здзекавацца, знявечылі яго твар і знялі з яго адзення. Затым цела Кунцэвіча скінулі да ракі, а ля ракі паклалі цела ў лодку. Там прывязалі рукі і шыі да камянёў і кінулі гэта ўсё ў Двіну. Затым бунтаўшчыкі абрабавалі дом Кунцэвіча, збілі яго слуг і абрабавалі іх таксама. Пасля знайшлі алкаголь у доме і пачалі там жа піць. Забойства Кунцэвіча пацягнула за сабой шэраг падзей. Адразу ж пасля інцыдэнту ў Віцебску польскі кароль Жагімонт Ваза загадаў адправіцца ў горад каралеўскім камісарам для расследавання справы. Галоўным чалавекам у створанай камісіі стаў Леў Сапега. Разам з ім бунтаўшчыкоў судзілі яшчэ некалькі высока пастаўленых асоб ВКЛ. Асабіста папа рымскі Урбан пісаў польскаму каралю з просьбай не пакідаць без пакарання віцебскіх гараджан, якія былі прызнаныя вінаватымі ў забойстве архібіскупа Кунцэвіча. У студзені 1624 года пачаўся працэс па справе забойства Ізафата Кунцэвіча. Ён доўжыўся 3 дні. Судовая камісія на чале з Сапегам вывучала падзеі апошніх гадоў. Высветлілася, што канфлікт пачаўся пасля з'яўлення пасланцаў Мялеція Сматрыцкага, які называў сябе праваслаўным архіепіскапам. Мялецій Сматрыцкі быў царкоўным і грамадска-палітычным дзеячам. Праваслаўныя лічылі яго законным архіепіскапам, але каралеўская ўлада называла яго самазванцам. Ён не прызнаваў унію і быў ідэйным натхняльнікам антыуніяцкага супраціву ў велікакняжацкіх гарадах. Праз некалькі гадоў пасля забойства Ізафата Кунцэвіча Сматрыцкі
сам прыняў унію. Вяртаючыся да гісторыі Кунцэвіча за некалькі гадоў да яго смерці. У тыя часы ў Віцебску пачалі арганізоўваць тайныя сходы, напады на цэрквы і збіцці святароў. Падчас суда віцебскія чыноўнікі прызналі, што бунт супраць Кунцэвіча рыхтаваўся некалькі гадоў. Частка бурмістраў заявіла, што яны спрабавалі спыніць гвалтоўныя дзеянні, але былі запалоханыя натоўпам, а потым адзначылі: «Мы не ведаем юрыста, які змог бы апраўдаць горад цалкам». Нягледзячы на тое, што частка спрабавала сябе апраўдаць і казала, што ў іх ёсць алібі, каралеўскія камісары прынялі беспрэцэдэнтнае рашэнне. Вінаватымі прызналі натоўп бунтаўшчыкоў і гарадскую ўладу Віцебска. Шкоду ацэнілі ў 3000 злотых. Рашэнні каралеўскіх камісараў былі жорсткімі. Віцебск пазбаўлялі магдыбургскага права. Ратушу загадвалі разбурыць, уводзіліся поўныя падаткі з горада ў каралеўскую казну. З цэркваў, якія білі ў набат перад забойствам Кунцэвіча, знялі званы. Да таго ж былі знішчаныя 2 храмы, якія адмовіліся прызнаваць царкоўную унію і каралеўскую ўладу ў канфесійных справах. Па тагачасным законе усіх прызнаных вінаватых можна было пакараць смерцю, але распарадзіліся па-іншаму. 2 бурмістраў і яшчэ шэраг мяшчан пакаралі смерцю, ім адрубілі галовы. Частка чалавек змагла ўцячы. 18 уцекачоў асудзілі завочна да пакарання смерцю, а іх маёмасць канфіскавалі. У 1625 годзе каралеўскія камісары, якія працавалі ў Віцебску пасля забойства Кунцэвіча, нават выпусцілі спецыяльны дакумент датычны жыхароў горада. У дакуменце пазначалася, што ніхто не мае права затрымліваць і забараняць гандляваць віцебскім мяшчанам, апраўданым па справе. У 1644 годзе ўжо іншы польскі кароль Уладзіслаў IV верне магдыбургскае права Віцебску за мужнасць у барацьбе супраць маскоўскай дзяржавы. У горадзе будуць правы на самакіраванне аж да 1775 года, калі Віцебск стане часткай расійскай імперіі. А яшчэ праз 20 гадоў у сярэдзіне 17 стагоддзя ў Вільні мясцовыя святары будуць скардзіцца, што па горадзе раскіданыя ўлеткі, якія ганьбяць памерлага Кунцэвіча. Ва ўлётках быў намаляваны Кунцэвіч, які ідзе ў пекла. Святары будуць упэўненыя, што мясцовае насельніцтва падбухторваюць да бунта, але ніякага выступлення там так і не адбылося. Вінаватых знойдуць і пакараюць. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Далей яшчэ цікавей.